День добрий усім. Зараз хочу розказати вам ще об одному проєкті. Дом Мари, ці хата Мари. Напевно, більш хата Мари. Живемо ми, звісно, таким стареньким хатці. Колись ми брали кредит на капітальний ремонт. Зробили дах, ось обшивку эту, поставили в окна пластиковые. И на этом все скончилось. А тут тоже было два окна. Мы их заклали, потому что это зал, як мы кажем. Было багато окон. И ніяк не можна було меблю поставити. Ось як він виглядає. Конечно, вода у меня в колодязі. Треба носити ведрами. Так само усі вигоди на вулиці. Да, банки поставила помыть, пошел дощ. Так що слойки треба помити. Ось. І наступив той момент, коли ми хочемо цю веранду прибрати, холодную разобрать и зробить пристройку. Ось уже муж викопав таку траншею. Тут еще стоит лежить. Зробити таку пристройку, де буде ще вигоди. І зробити кухню, яка у мене знаходиться в закутку. Стоять шкафи, а стол, и где мы едим, стоит серед прихожей. Он копал траншею. Так я не об этом. Хочется рассказать, что я живу в этом доме уже больше 20 годов, где-то году 28. И когда муж копал траншею, он знайшов ось трубу, яка веде у дом, виходить некуди. Ніколи не бачили, не ведали, что это за труба. Тут была такая, я так думаю, что дом был на два уходи. Колись, мабуть, його ділили, чи що. Бо уваход з того боку, уваход є з цього боку. Это бок, веранда была завсёды закрыта. А вы ведаете, что помешкання ніколи закрытое, пустое не могло быть. И тут збиралися усі потрібні, вельми потрібні речі, які потім нікому не були потрібні. То еще вынесли, разобрали, вот муж внес стены, бо треба эту траншею вот было равнять, копать тут. Бачите? Так ось, про трубу. Ось тут он разобрал пол. О, не убиться. Мы поглядели вот это пол остатней веранды. Что ж там, все-таки, куди ж веде эта труба, про яку я і не ведала, і не бачила. Зараз включу світло. Включается фонарик. Не думаю, что нам будет видать. Нет, не видно ничего. Так ось вона веде туди, кудись під хату. Це то була зливная труба. Це то що? Непонятно нічого. Коли будемо розбирати веранду, побачимо докладniej, куди вона все-таки вела і куди виводила. Ось смішно. Копаємо огород, сажаємо, пашемо. Тут ось труба. У нас уже заготовлены блоки. Заказали мы, как бы нам свидровину зробили, как была вода. Вот это остатки вельми потрібних речей. Ковры персидские. Еще на улице сегодня дождь. Ось
збіраємося зробити гэты дом Мары. От. Так выглядае з гэтай верандаю. Ну, канешне, калі ўжо зробім эту прастройку, марым гэты дом абшываць. Вельмі доўга не было фінансаў, каб гэта рабіць, бо спачатку былі праблемы са здароўем старэйшай дачкі. Трэба было лечыць дзіця і вырашваць гэтую праблему. Дзякуй Богу і ўрачам другой гарадской дзецкай больницы города Мінска. Гэта урологічны цэнтр. Вялікі дзякуй, нізкі паклон усім врачам, якія дапамаглі. Мы там на працягу некалькіх гадоў былі пад наглядам, і ўсё прайшло выдатна. Мы пазбеглі аперацыі, вырашылі сваё пытанне. Ну, это былі затраты, гэта і фінансавыя, і нервовыя, ўсё астатняе. Потым у мяне 2 дачкі, ім патрэбна было вучыцца, дабываць асвету. Цяпер яны маюць дыпломы, сярэднеспецыяльная асвета і вышэйшая. Старэйшая дачка у мяне настаўнік, як цяпер ёсць такі настаўнік, сацыяльны педагог. Яна працуе у цэнтры з дзецьмі-інвалідамі. Гэта вельмі важная у яе праца, я так лічу. Малодшая дачка мае 2 асветы, сярэднеспецыяльную і вышэйшую. Яна ветэрынарны доктар, працуе у сельскім хазяйстве. Я вось паказваю вам калі-небудзь, не кожны раз. Бывае, што няма калі, і яе пайкі прадуктовыя. Праца, канешне, адказная, цяжкая. Ну, ей падабаецца. Яна вельмі любіць жывёл, ўсё жыццё іх любіла. Вось так. Так што цяпер узяліся за хату. Вось які дом, як ён выглядае. Ось это старинная веранда, якую мы разберем. Вот эту частку уже муж разобрал. Канешне, зараз думаецца, што гэта страшна багата і доўга, але ж калі упорна працаваць, ўсё можна здзейсніць. Усім добрага дня, доброго здароўя, міру, дабрабыту, усіх вам благ. Ваша Лисичкина.